хтосьці сёння завышаныя чаканні фармулюе ў грамадстве, што нібыта ад таго, што мы скажем усё, мы здаемся, становімся на лапкі, поджалі хвосцік і кажам прабач нас ласкава Лукашенко, што з-за гэтага ён зменіць усю палітыку, разумееце? А я не лічу, што ён зменіць палітыку. Яго гэтая рана, якая была нанесена ў 2020 годзе, яна вельмі баліць, яна не зажыла, ён баіцца, ён стварыў сістэму, калі у першы раз у гісторыі яго панавання ў Беларусі сілавы апарат з'яўляецца таксама і пагрозай яго існавання пры ўладзе. Ён даў зашмат ім паўнамоцтваў, сказаў ім, што сёння час не да законаў, яны здзейснілі вялікую колькасць злачынстваў, і яны разумеюць, што такія крокі з яго боку з'яўляюцца здрадай іх асабіста. І таму ён сам зноў жа паставіў сабе ў вельмі складаную сітуацыю. І гэта, я кажу, гэта вельмі цяжкі, вельмі комплексны працэс, гэта вельмі цяжкая камунікацыя, пакрокавая камунікацыя. Ёсць дарожная мапа, ёсць базавая стратэгічная мэта, а пазней ідзе пакрокавая, але крокі ў адказ могуць быць толькі і выключна на яго моцныя крокі, дзе ён дакажа, што ён суб'ектен у адносінах да Масквы, значит, што ён самастойна прымае рашэнне, ён суб'ектен у тым ліку ў адносінах да свайго сілавога апарата, што ён не баіцца сілавога апарата. Пакуль все наадварот. Ён дэманструе, што ён не суб'ектен. Я гэта даказаў. Міграцыйная вайна не спыняецца. Яна адпавядае інтарэсам Лукашэнкі сёння? Ну ніяк. Ён бы мог палепшыць адносіны з Польшай, як мінімум. Але ён не спыняе, ён яе нарошчвае. Па што ён гэта робіць? Ён думае, такім чынам прымусіць Польшу? Не атрымаецца. Ну не атрымаецца. Польша, наадварот, зачыняецца. Гэта дрэнна для нас, гэта вельмі дрэнна для нас, но яна зачыняецца. Яму гэта дапамагае нейкім чынам? Не. Абсалютна. Заўтра гэта прывядзе да таго, што можа зачыніцца гандлёвы рух. Вось вы чулі заяву кіраўніцы Еўрапейскай камісіі, якая фактычна папярэдзіла Кітай, што нас не задавальняе. Усе сфармулявалі, ну Кітай, супердзяржава. Згодны, супердзяржава. Кітай нельга крытыкаваць, бо гэта ж такая супердзяржава, яна нібы такая вось паасобку стаіць ад ЗША, ад Расіі, ад усіх. А Урсуля фон дер Ляйен сказала вельмі проста, што калі Кітай не зменіць палітыку ў адносінах да падтрымкі Расіі ў вайне, то Еўрапейскі Саюз будзе улічваць гэта ў сваёй палітыцы ў адносінах да Кітая. А Кітай прадае ў 2 з чымсьці больш тавараў на еўрапейскім рынку, чым Еўрапейскі Саюз на кітайскім рынку. Далей, Еўрапейскі Саюз выдаткоўвае грошы на падтрымку Украіны, на тое, каб супрацьстаяць Расіі. А Кітай адначасова хоча прадаваць тавары ў Еўрапейскім Саюзе і падтрымліваць Расію, каб Еўрапейскі Саюз больш траціў грошай на Украіну. Дзе логіка? І нарэшце я пачуў моцны палітык, моцны голас моцнага палітыка, які сказаў Кітаю: хопіць, а гэта транзіт праз Беларусь. Чаму я так кажу? Гэта таксама транзіт праз Беларусь. Ён зараз знаходіцца ў геапалітычнай расцяжцы Лукашенка, вельмі складаны. Калі ён хоча сваю суб'ектнасць, сваю магчымасць уздзеяння і памяншэння рызыкаў для яго асабіста, чаго б я не хацеў, але для яго асабіста паменшыць, ён павінен рабіць моцныя крокі. Паказаць, вызваліць 500 чалавек. 1000, вот гэта моцны крок. І тады Брусель, і тады Вашынгтон будзе гэта ўспрымаць. І будзе на гэта рэагаваць. Я не ведаю за іх, але я перакананы, што яны на гэта адрэагуюць. Адрэагаваць сёння на 16 асобаў Еўрапейскі Саюз адрэагаваў. Мы прынялі да ўвагі. Важна, што людзі выйшлі. Але на што тут рэагаваць? Што ён пасадзіў больш, чым выпусціў? З аднаго боку, нам тыя, хто нас крытыкуе, кажа: да вы нічога не значыце. І вы не ўплываеце ні на санкцыі. Вы на што нівогуле не ўплываеце, але замаўчыце. Ну, неяк дзіўна, так вы акрэсліцеся, ці мы на штосьці ўплываем сваімі словамі альбо дзеяннямі, ці не ўплываем, правильно? Таму, калі Лукашенко кажа: да вы ніхто, і зваць вас ніяк, то на што мы тады ўплываем? Ну, тут трэба акрэсліцца, правда? Тут таксама блытаніна ствараецца нашымі партнёрамі па дэмакратычнаму лагеру і таксама і лукашэнкаўскім рэжымам. Бо ён... Ну, але ж вот пагадзіцеся, вы ж Лукашэнку, можа быць, лепей за мяне ведаеце. Чалавек эмацыйны і крыўдлівы, скажем так. І тут вот на фоне перамоваў і чалавек... Так ён Трампу нават сказаў. Так я разумею, але вот выйшаў чалавек на волю, там, вот он, неважно, там, гуманітарны там нейкі там ці просто там адпусцівалі, што выйшаў чалавек Ціхановскі, і ён заяўляе там: трэба Лукашэнку пасадзіць на кол. І Лукашенко такі сядзіць і думае: да я ўжо халера з імі, з тымі Белавія і санкцыямі, ну я адпомшчу за тое, што ён мне сказаў. Можа такое быць? Я лічу, што мы не маем права
адмаўляцца ад нашай стратэгіі вольнай, незалежнай, свабоднай Беларусі без палітвязняў, без палітычных рэпрэсій. І мы не маем права закрываць рот людзям, калі яны маюць сваё меркаванне. Гэта будзе супярэчыць таму, што мы хочам з вами дасягнуць пабудовы дэмакратычнага грамадства. Плюралізм меркаванняў ён ёсць. Ёсць тыя, хто кажа, мы прапановваем новую стратэгію, пры тым, што гэта новая стратэгія нічым не адрозніваецца ад той стратэгіі, якую раней праводзіў кабінет. Гэта гульня ў перастаноўку слоў альбо выключэнне аднаго слова, але у нас ёсць агульнае разуменне прыярытэтнасці гэтай справы, але закрываць рот людзям нельга. Звяртаць увагу на тое, што Лукашенко так ці інакш адрэагуе, таксама было бы вельмі памылковым, бо ён раніцай можа мець адзін настрой, вечарам ён можа мець іншы настрой. Лукашенко ніколі не быў гуманістам. Гэты чалавек апрыоры чалавек вельмі жорсткі, вельмі негатыўны, здольны даваць загады на тое, каб забівалі людзей, выкрадалі людзей. Гэта той чалавек, які крывадушны і хлуслівы. І ён, конечно, можа прапагандысцкі што заўгодна нам казаць, рэагаваць, але ён таксама і вельмі прагматычны чалавек. Ён разумее, што стварае яму пагрозу рэальную існавання яго ўлады. Стварае пагрозу мінус у сальдзе, у гандлёвым сальдзе 2,6 мільярдаў долараў США ў таварах. Пагрозу стварае адток інвестыцый у мільярд долараў за мінулы год і тое, што можам наглядаць і ў гэтым годзе. Пагрозу ствараюць непрыход іностранных інвестараў. Пагрозу стварае немагчымасць продажы тавараў ці памяншэнне магчымасці продажу тавараў на расійскім рынке, немагчымасць продажу практычна ўжо абнуляецца на еўрапейскім рынке. Вось што на яго ўплывае. І я, як чалавек, які, на жаль, гэта факт, за гэта меня там хтосьці крытыкуе, але я кажу, да дай Божа, каб, не ведаю, там 25 амбасадараў зышло бы ў 2020 годзе і яшчэ палова бы ўраду. Мы б уже мелі б іншую Беларусь. Окей, гэта права тых, хто сёння крытыкуе. Я разумею, што тады яго цікавіла толькі две рэчы. Гэта адмена санкцый і другое, гэта легітымізацыя. Тады нават Еўрапейскі Саюз ставіл умовы і лібералізацыю ўнутры краіны. Да, Лукашенко схлусіў, ён прадаў хлуслівы тэзіс, што ён толькі за тое, што он будзе гарантам незалежнасці Беларусі, вы мяне адмяніце санкцыі, вам жа важна незалежная Беларусь. Гэта макеевская дыпламатія, якая была прыдумана і рэалізоўвалася ва ўсіх камунікацыях з Еўрапейскім Саюзам і Злучаным Штатам Амерыкі, што толькі Лукашенко з'яўляецца гарантам незалежнасці. Я здзіўлены, калі вельмі дасведчаны, паважаны палітык сёння кажа пра супадзенне нашых інтарэсаў з Лукашенком. У меня на гэта ёсць толькі одно пытанне. І адкажыце мне, Зміцер, адкажыце хто заўгодна. Вось стратэгія ставіць на Лукашенку як гаранта незалежнасці. Ці яна мае перспектыву? Мой адказ і пытанне. А калі заўтра Лукашенко здох? Яго нема. Якая стратэгія далей? Вось кажуць, сёння мы павінны падтрымаць Лукашенку, кажа шанаваны палітык, бо ў нас супадаюць інтарэсы. Яго заўтра нема. Хто будзе гарантаваць нашу незалежнасць? Таму гэта даць кастыль дзеду, які ўжо кульгае. Трэба, як бы гэта пафасна не гучала, як гэта не было больш цяжка, але гэта больш цяжка ставіць на грамадства і працаваць з грамадствам. Толькі грамадства можа быць гарантам незалежнасці, а грамадства вольнае і свабоднае, это ўжо 100% гаранты свабоды і незалежнасці. Мы бачым на прыкладзе Украіны. Свабоднае грамадства змагаецца свой незалежнасць. Не дай Божа, чтобы такое адбылося калісьці ў Беларусі. Не дай Божа. Але не Лукашенко з'яўляецца гарантам незалежнасці. Гэта вельмі памылковая, тупіковая стратэгія, якая прывядзе да паразы. Лукашэнкі заўтра не будзе. І што далей? Трэба, і зноў жа такі, мне дзіўна, што чамусьці ўсе дыскутуюць з кабінетам, з офісам, але не ставіць як бы пытанні ў туды, унутр рэжыму, сістэмы. А вы нам што прадаеце? Што прадаваў Васкресенскі? Што ён прадаваў? Што прадае Гайдукевіч? Што яны зрабілі рэальна?